структура урока павінна прадугледжваць зваротную сувязь. Не цвіком прыбіць гэтую шэсць, не просто паказаць, што ў сябе памылкі тут ёсць, так, а палепшыць работу. Зноў яшчэ адзін прыём. Ведаеце, зялёны стрыжань здзівіў. Мы прывыклі да чырвонага. Чырвоны у нас сімвал небяспекі. Так? Потым мы на дыстанцыі спрабавалі розныя знакі выпрацоўваць ідэі, якія паказвалі, так? Клічнік. Хаця, калі вучылася ва ўніверсітэце, у мяне была выкладчык мовы Евгенія Нечыпаровна, атрымаеш 2, не проста 2 з чырвоным, так? А абведзена слова: «Ого, Галя, дзе ж вы гэта пачыталі?» Я тады думаю, праўда, а што ж я тут так напісала? Так? І вось гэты каментарый, гэта не зусім зваротная сувязь, але мы бачылі перад сабой неабыякавага чалавека. Там іронія столькі было, ведаць, сарказму, і гэта кранала. Цяпер не. Ад эмоцый мы адыходзім, так? Але у нас жа ёсць, памятаеце, на што бузу, на што звяртаць увагу. Мы пра гэта падумалі, мы ўжо ў пачатку урока сказалі тыповыя памылкі, якія могуць быць, так? А калі яны ўсё ж такі з'явіліся, ідэальных сітуацый не бывае. Мы звяртаемся да гэтага на што бузу і даём зваротную сувязь. Глядзі пункт 3. Вось калі ты ўсё ж такі навучышся гэта заўважаць, так, то памылак не будзе. У нас зваротная сувязь, гэта, як правіла, лічба. Хаця многія запярэчаць. Паслухайце, Галіна Анатольевна, ёсць настаўнікі прынцыповыя, якія просяць на кожную работу, і ў кантрольнай рабоце ёсць, хаця колькі гадзіны не адведзены, работа над памылкамі. Так? Работа над памылкамі. Але давайце разбяромся. Работа над памылкамі – гэта сярэдні узровень ведаў. Памятаеце па ўсіх метадычных рэкамендацыях, як яна праводзіцца? Пачынаем з таго, што многія дзеці з малодшых класаў прыходзяць, яны проста слова 10 разоў запісваюць правільна. Такое бывае у мяне праз урок, гэта памылка паўтараецца, я кажу, ну што, дапамагло? Актыўная ацэнка прычыны памылкі, памятаеце? І тут не абавязкова у класічным варыянце работа над памылкамі. Спісваем правіла, быццам бы яно дапамагае, так? І прыклады выпісваем з падручніка. Ну, зноў жа такі фармальны падыход, таму што прычына памылкі можа быць зусім іншая. Бывае тэхнічная, я так адношу, а бывае канцэптуальна. Вось праўда, прапусціў гэты момант. І вось гэтыя памылкі, актыўная ацэнка сваёй эфектыўнай зваротнай сувязі, як палепшыць, на што звярнуць увагу, спрыяе росту.